Учора у Москве был забитый Борис Немцов. Это одна смерть. Другая смерть, якая рыхтуется Россией, это смерть Надеи Саўчанкі. І я лічу, што гэтыя дзве падзеі звязаныя паміж сабой. Надзея яшчэ жывая. Але тады, калі яна пайшла на галадоўку, будучы ў расійскай турме, безумоўна, думаю, што яна, як патрыётка Украіны, усведамляла, што ідзе на смерць. Бо бессэнсоўна галадаць супраць фашысцкага рэжыму. Это тое самае, што галадаць было супраць Гітлера за часы нямецкай акупацыі. Это бессэнсоўна. Для іх чалавечае жыццё нічога не значыць. І вось гэтая украінская патрыётка пайшла на такі крок. І паявіліся ўжо паведамленні, што яна не жыве. Але яна яшчэ жыве. І я думаю, што у сувязі з гэтым і адбылося забойства Бориса Немцова. Я добра ведаю псіхалогію гэтых людзей, крымінальную псіхалогію КГБ, НКВД, бо спатыкаўся з імі не толькі ў літаратуры, але ў жыцці, і знаю, што гэта такое. І тое, што адбылося такое нахабнае, бесцырымоннае забойство ў цэнтры Москвы, пад сценамі Кремля, вядомага чалавека, вядомага на ўвесь свет, Бориса Немцова, гэта з аднаго боку дэманстрацыя поўнай ігнарацыі міжнароднай супольнасці, дэманстрацыя цынізму, сілы, улады. Мы што хочам, тое і робім. І, маўляў, плявалі мы на ўсю міжнародную супольнасць, што яны даказваюць не раз. Вось гэта адбылося і цяпер. І гэта не выпадкова, што гэты чалавек быў забіты менавіта пад сценамі Кремля. І Пуцін адразу выказаўся, што гэта заказное забойство з мэтай правакацыі. Як кажуць, амаль што па Фрейду выказаў тое, што на самой справе і ёсць. Бо зразумела, хто заказчык, і зразумела, хто гэта зрабіў. Застаецца толькі даказаць. А я думаю, гісторыя гэта дакажа. Дык вось, па гэтай логіцы гэтых людзей яны так забілі шмат, пачынаючы ад Старавойтавай, Юшэнкоў, Ганна Паліткоўская. Шмат людзей ужо забіта, якія былі палітычнымі апанентамі гэтай кремлёўскай улады. І вось чарговае забойство дэманстратыўнае перад усім светам. І, безумоўна, гэта задзела кожнага сумленнага чалавека. І не выпадкова я пра гэта гавару, таму што гэта датычыць і Беларусі, гэта датычыць усей Еўропы. Гэта рэжым, які адкрыта дэманструе сваю непавагу да чалавецтва. І цяпер чаму гэта звязана з галадоўкай Надзеі Саўчанкі? Бо яна ўжо ў такім стане, што не можа падняцца. І яна пачала сухую галадоўку. У час сухой галадоўкі чалавек можа пражыць 5-6 дзён. Яна моцная асоба і, відаць, датрымае то, што рашыла. І таму ў Крэмлі, відаць, пралічылі, што калі адбудзецца смерць Надзеі, то гэта ўскалыхне свет, і для іх гэта будзе вельмі негатыўна. І вось вырашылі забіць двух зайцаў. Знішчэння
свайго апанента Бориса Немцова і перавесці стрэлкі цікавасці, стрэлкі падзеі на гэтую асобу. А падзея, якая рыхтуецца, забойства Саўчэнкі пакінуць у цяні. Няма ніякага сумнення, што гэты фашысцкі рэжым не пойдзе на адступленне перад галадоўкай Надзеі Саўчэнкі. Паўтараю, яна сама гэта, відаць, разумее. І таму тое, што зараз адбываецца, гэта выпрабаванне для ўсяго сумленнага чалавецтва. Той, хто яшчэ не разумеў, што адбываецца ў Маскве, што за людзі ў Крэмлі, што яны плануюць, павінны на гэтых фактах задумацца і зразумець, што адбываецца. І вось гэтыя падзеі павінны быць глыбока асэнсаваныя, і грамадства, і наша, беларускае, і еўрапейскае, я лічу, павінны глыбока кансалідавацца супроць новай небяспекі для цывілізацыі. Гэта небяспека больш страшная, чым гітлераўскі фашызм. Таму што Гітлер не валодаў ядзернай зброяй. Гэты валодае. І здольны яе ўжыць. Гэта трэба мець на ўвазе. Акрамя таго, за часы Гітлера не было тэлебачання. Это страшная, ідэалагічная зброя прапаганды. І мы бачым, што адбываецца. Той, хто глядзіць рускае тэлебачанне, той перастае адэкватна ўспрымаць рэчаіснасць. І людзі пачынаюць жыць у нейкім віртуальным свеце, які для іх больш важны, чым рэчаіснасць. Адбываецца замбіраванне масаў людзей. І няма ніякого заканадаўства міжнароднага і нацыянальнага, каб неяк кваліфікаваць і спыніць вось гэтае злачынства. Бо інфармацыйная вайна – гэта ёсць злачынства супраць чалавецтва. Пакуль што аб гэтым не гавораць. Але гэта новая з'ява, і гэта ёсць факт. Над гэтым трэба працаваць у плане юрыдычным, каб прыпыніць знішчэння інтэлекту і знішчэння ментальнасці вялікіх масаў людзей. Тым больш, што гэтыя масы людзей у Расіі, яны накіраваны на ненавісць супраць усяго свету.